Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Пачынаем праграму мы зноў, дарагія сябры, з прывітання і цытаты. А цытата сённяшняга нашага суразмоўца такая: нацыянальнай ідэяй можа быць наша мова, яна нас аб'яднае, выратуе і верне ў агульнаеўрапейскі кантэкст. Гэта лічыць мой суразмоўца, беларускі паэт, гісторык, краязнаўца, літаратуразнаўца, перакладчык, журналіст Сергей Чыгрын. Вітаю, Сергей Миколаевич. Добрый вечер. Сергей Чыгрын, беларускі паэт, гісторык, краязнаўца, літаратуразнаўца, перакладчык, журналіст. Нарадзіўся ў Слонімскім раёне Гродзенскай вобласці. Скончыў тэатральнае аддзяленне Магілёўскага культпрасветвучылішча і філалагічны факультэт Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Працаваў настаўнікам. Зараз загадчык літаратурнай часткі Слонімскага беларускага драматычнага тэатра. Сергей Чыгрын – аўтар зборнікаў паэзіі, гісторыка-краязнаўчых кніг, п'ес, соцень артыкулаў. Перакладаў на беларускую мову вершы французскіх і украінскіх паэтаў. Сергей Миколаевич, адна з вашых кніг пачынаецца з артыкула «Ці стане Слонім турыстычным горадам». Гэта якраз цікава нам паслухаць зараз, калі Слонім становіцца на пэўны час сталіцай Дня беларускага пісьменства. Вы ведаеце, Слонім, мне здаецца, заўсёды быў турыстычным горадам. Гэта канфесійны горад. У Слоніме вельмі шмат розных храмаў, і каталіцкіх, і праваслаўных. Не дзейнічаюць дзве сінагогі, і ёсць мячэць, якая дзейнічае, і шмат-шмат іншых цікавых гістарычных і архітэктурных помнікаў, мясцін, якія клічуць да сябе турыстаў. Побач са Слонімам знаходзяцца Жыровічы, Сынковічы, Сынковіцкі храм. На тэрыторыі Слонімскага раёна знаходзіцца вельмі прыгожая вёска Кракотка, дзе нарадзіўся пісьменнік Янка Саламевіч, і вёска, якую Караткевіч назваў самай прыгожай вёскай на свеце. Звычайная вёска, але там яка такая аўра, разумееце, што калі пабываеш у Кракотцы, становішся маладым і душою, і сэрцам, і, здаецца, знешне ты памаладзееш, калі наведаеш вёску Кракотка. Ёсць мікрараён Альберцін, дзе жылі пуслоўскія, захаваўся палац пуслоўскіх. А побач з Альберцінам, там некалькі кіламетраў праехаць, знаходзіцца помнік прыроды расколаты камень. Велізарнейшы расколаты камень, якого падобнага ў Беларусі ў нас няма. Так што, калі пачынаць з Альберціна, з расколатага каменя, цэнтр Слоніма, далей Жыровічы, Сынковічы, Кракотка, гэта аднаго дня не хопіць для турыстаў, якія шмат-шмат даведаюцца і паглядзяць. Ну вось гэтыя кнігі, якія ёсць тут у нацыянальнай бібліятэцы, якія вы прывезлі з сабой, гэта ўсё пра вашу радзіму, пра вашу зямлю. Я нарадзіўся на Слонімшчыне, як вы сказалі, і Слонім мяне да сённяшняга дня не адпускае. Пасля універсітэта вярнуўся на радзіму, вярнуўся на бацькаўшчыну. І Слонім мяне не адпускае ўсё жыццё. Але я не абмяжоўваюся Слонімшчынай. Я яшчэ даследую іншыя рэгіёны, там Зэльвеншчыну, Дзятлаўшчыну. Люблю Беласточчыну, беларускую Беласточчыну. Пра беларусу Беласточчыну я выдаў некалькі кніг і даследую іх творчасць, іх лёсы. І адным Слонімам немагчыма абмяжоўвацца. Калі гаварыць пра Беласточчыну, то якраз гэта вельмі цікавая тэма, і мне давялося пабываць на Беласточчыне, пазнаёміцца з Янам Чыквінам, пазнаёміцца таксама з Мірай Лукшай і са шведам. І гэта, канешне, аб'яднанне літаратурнае, яно частка, так сказать, нашай літаратуры, конечно. Вы сказалі, зараз назвалі людзей, якія там зараз пражываюць на Беласточчыне, але вельмі шмат знакамітых беларусаў, якія выйшлі з Беласточчыны, і лёсы іх былі трагічныя.
гэта таксама цікава. І нават тыя беларусы, якія жывуць на Беласточчыне, яны не ўсе гэтыя прозвішчы ведалі. Але я па крупінцы, збіраючы іх і на Беласточчыне, і ў нас на Гродзеншчыне, і в іншых рэгіёнах, в архівах пазнаходзіў вельмі шмат беларусаў, якія былі родам з Беласточчыны, у тым ліку і пісьменнікі, сабраў спадчыны многіх літаратараў. Гэта наша гісторыя, мы ад гэтага нікуды не адыдзем. Сергей Миколаевич, ну вось мы, рыхтуючыся да праграмы, збіралі вашы цытаты, тое, што вы дзе пісалі, дзе гаварылі. Працытую вас. Сёння цяжка і нават немагчыма пералічыць усе тыя нацыянальныя багацці, што стагоддзямі вывозіліся толькі прыкладам са слонімскай зямлі і у блізкія і далёкія краіны свету. Што гэта за скарбы, дзе іх шукаць, ці магчыма вярнуць? Вельмі добрае пытанне вы мне задалі. Гэта тэма, якая цікавіць, я думаю, кожнага беларуса. Найбольш згублена скарбаў гэта у нас, у беларусаў, у параўнанні з іншымі краінамі свету. Гэта проста немагчыма пералічыць. Прычына якая? Тое, што ўсе войны праходзілі праз Беларусь. І тыя акупанты, якія былі на тэрыторыі Беларусі, яны рабавалі Беларусь як маглі. Нешта рабавалі, нешта не давозілі, хавалі ў зямлю, закопвалі. І наша зямля даволі багата таксама зберагае скарбаў, якія трэба шукаць. Я толькі возьму, напрыклад, тэрыторыю Слонімшчыны. Напярэдадні Першай сусветнай вайны з таго самага маёнтка Пусловскіх на ўсход было вывезена 6 вагонаў скарбаў. Вярнулася толькі паўвагона. Астальныя засталіся на ўсходзе. І, разумееце, нашы даследчыкі вельмі добра працуюць, і раней працавалі, і в асноўным шукаюць дакументы гістарычныя, лёсы людзей, Украіна, Літва, Вільня, там Кракаў, Польша і заходнія краіны. Але вельмі шмат дакументаў каштоўных беларускіх знаходзяцца ў расійскіх архівах, у расійскіх музеях у глыбінцы. Я кантактую з супрацоўнікамі томскага архіва, і яны мне пішуць, паведамляюць, у іх мільёны дакументаў, звязаных з паўстанцамі 1794 года, 1830 года, 1863 гадоў, якія былі сасланы ў Сібір, сасланы на катаргу ці проста на перасяленне. Тых, каго тут знішчалі, значыць, знішчылі, а тых, каго саслалі, яны прыязджалі туды і іх рассялялі па тэрыторыях там Томскай губерніі, Іркутскай. Сярод іх шмат выдатных людзей, дзеячаў культуры і гісторыі. Так, вядома, але яны па дакументах праходзяць, як палякі, разумееце? Але гэта беларусы, і там фотаздымкі ёсць, малюнкі, усе розныя дакументы, адскуль яны прыехалі, якія ў іх сем'і былі, куды яны рассяляліся па тэрыторыі гэтых губерняў. І ўсё гэта ляжыць 200 гадоў, а то і больш ніхто іх не чапаў. Прыязджайце, кажуць, працуйце, прыязджайце, працуйце. В архівы Іркутска, Томска, Чыты, Новосібірска, там, всех гэтых абласных вялікіх гарадоў. І працуйце, і ксеракопіі рабіце, ўсё рабіце бясплатна. Хто паедзе? А гэта наш скарб. Я не думаю, што там можа быць вельмі каштоўныя здымкі, як вы кажаце, знакамітых людзей, могуць быць там здымкі быць і Кастуся Каліновскага. Ну да. Могуць быць са сваімі паплечнікамі, таму што яны ссылаліся пасля 1863 года, разумееце, і іншыя каштоўныя матэрыялы пісьменнікаў там 19 стагоддзя. Сергей Михайлович, ну вы заговорили про письменников, а День письменства у Слоніме. Як вот вы рыхтуецеся до гэтага дня? Я знаю, что вы спрычыніліся до написания книги, присвеченной, скажем так сказать, Дню письменства. Ну, спецыяльныя кнігі немагчыма напісаць. Тыя людзі, якія прыедуць да нас на Слонімшчыну, без кніг пра Слонімшчыну не застануцца. На днях выйшла моя гістарычная мазаіка кніга, такая гісторыя Слоніма у здымках
і невялікіх тэкстах. Цяпер здадзены ўдрук другі том гістарычнай мазаікі Слонімшчыны, такая унікальная кніга, якой падобнай няма ў Беларусі. Выйшла літаратурная Слонімшчына, моя кніга. Зараз выдавецтва «Беларусь» падрыхтавала такую таксама цікавую унікальную кнігу. Яна на пачатку жніўня выйдзе. Слонімшчына, гістарычныя нататкі. Альманах, першы выпуск, паланез слонімскіх літаратараў. Шмат паштовак яшчэ будзе выдадзена. Так што тыя госці, якія прыедуць да нас Слонім, без сувеніраў і без кніг, прысвечаных Слонімшчыне, дадому не паедуць. Дарэчы, вось калі гаварыць пра мастацтва Слоніма, Слонімшчыны, вот вы ўзначальваеце літаратурную частку тэатра, слонімскага тэатра. Напэўна, не ўсе ведаюць, што ў Слоніме ёсць тэатр, дзяржаўны тэатр. Вось раскажыце крыху пра гэты тэатр ваш. На тэрыторыі Гродзенскай обласці 3 дзяржаўных тэатра. 2 ў Гародні і 1 у Слоніме. 1 студзеня будзе 30 гадоў нашаму тэатру. Быў створаны тэатр загадам міністра культуры для прапаганды беларускага тэатральнага мастацтва ў глыбінцы. Працуем і для дзіцячага гледача, і для дарослага. І як ва ўсіх вялікіх гарадах у нас ёсць свой тэатр, і кожны тыдзень, у любы час людзі могуць паглядзець. А таксама госці, якія прыязджаюць, яны прыходзяць з радасцю ў тэатр. Зала ў нашым тэатры 196 мест. Я думаю, гэта нармальна для раённага, такого правінцыйнага тэатра. У нас вялікія тэатральныя традыцыі. Яны пачынаюцца нават раней, чым ад тых традыцый, якіх пачаў Міхал Казімір Агінскі. Ён некалі пабудаваў Слоніме тэатр. Гэта быў славуты тэатр на ўсю Еўропу. Гэта была вялікая сцэна, зала 2000 гледачоў маглі адразу глядзець пастаноўкі. Сцэна была вялікая, дзе нават конскія баталіі адбываліся. Ну, быў это велізарнейшы тэатр, які фінансаваў сам Агінскі, працавалі італьянскія, французскія, нямецкія, беларускія і артысты, і ўсе абслугоўваючы персанал. Тэатр праіснаваў 25 гадоў, але калі б не Агінскі, не тэатр, ніхто не ведаў бы, што быў такі Слонім, разумееце. І тыя традыцыі, пачатыя Агінскім, яны працягваюцца да сённяшні дзень, і мы вельмі рады, што гэтыя традыцыі жывуць у нашым старажытным Слоніме. На завяршэнне нашы бліцапытанні. Прадоўжыце, калі ласка, фразу «Беларусь гэта». Гэта для мяне ўсё. Гэта і мова, і людзі, і землякі, і родныя, і блізкія мне людзі. І навогул Беларусь гэта я. Што ж, дзякуй. Якія культурныя з'явы будуць запатрабаваныя беларусамі, скажам так, праз 100 гадоў? Гэта цяжка адказаць на гэта пытанне, але я думаю, што будуць вельмі запатрабаваныя папяровыя выданні на гістарычную і краязнаўчую тэму. Ну, а вось такое вот пытанне. Калі б раптам была такая магчымасць, з якой выдатнай, выбітнай беларускай асобай вы хацелі б сустрэцца і чаму? Я хацеў бы сустрэцца са сваім земляком Галяшом Леўчыкам. Гэта быў такі паэт, краязнавец, калекцыянер, і ён жыў у Слоніме і ў Варшаве, загінуў у 44 годзе, але ў яго і ў варшаўскай аднапакаёвай кватэры. І тут быў вялікі беларускі архіў. Ад старадрукаў да розных паштовак, газет і так далей, інструментаў музычных, ўсё. Хацеў бы это ўсё паглядзець і з ім сустрэцца. Што ж, назавіце, калі ласка, 3 кнігі, якія варта прачытаць кожнаму беларусу. І папутнае пытанне, што вы зараз чытаеце? Найперш трэба чытаць Купалу, Коласа, Караткевіча, чытаць кнігі сваіх землякоў, дзе яны жывуць. Я зараз чытаю, перачытваю п'есы Аляхновіча і чытаю вершы турэцкага паэта Фазыла Хісню Дагладжы. Мне вельмі падабаецца эта паэзія, яго такія мініяцюры ёсць. Ну, напрыклад, перакладзе на беларускую мову некалькі мініяцюр. 2 × 2 = 4. Я памножаны на цябе бясконцасць. Альбо ты ў сваёй справе цар, я ў сваёй справе Бог. І апошняе пытанне, што для вас беларуская мова? Я думаю па-беларуску, і для мяне гэта,
як сэрца спыняецца, калі не будзе беларускай мовы, ці нехто хоча мяне яе забраць, тое самае, што мне вырваць язык альбо вырваць сэрца. Это для мяне ўсё, таму што я, без мовы я не змагу жыць. Дзякую, Сергей Миколаевич, дзякую, што вы прыехалі да нас на праграму. Нам трэба расказваць не толькі пра людзей, і мне хочацца расказваць не толькі пра людзей і гаварыць з тымі людзьмі, якія жывуць не ў сталіцы, якія жывуць у іншых гарадах, бо сапраўды Беларусь наша вялікая і шмат цікавых, шмат разнастайных, творчых людзей. Сярод іх якраз і мой сённяшні суразмоўца Сергей Миколаевич Чыгрын, паэт, краязнаўца, загадчык літаратурнай часткі слонімскага драматычнага тэатра, які быў госцем сёння ў нас. Усяго найлепшага, да пабачэння, сустрэнемся праз тыдзень.